Вітання, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вельмі рады бачыць усіх вас ля экранаў сваіх тэлевізараў. Абяцаю, сапраўдным іншапланетным робатам сумна не будзе. Ой, прывітанне ўсім, а вось я. І табе прывітанне, пухнаты неапазнаны аб'ект. Што гэта ты мне? Менавіта. А сам хто будзеш? Хто? Робот-пришелец з далёкай планеты. О, колыханды. Ой, Тёма, ну ты выдумшчык. Маё імя Робачом. А што робіць Робачом з неапазнанымі аб'ектамі? Што? Знішчае! Ай! Прыгатавацца на лік 3. Ой, да хопіць, не смешно ўжо. Чаго ты, я же жартую. А мне не падабаецца. І наогул, гуляць аднаму, калі побач сябар, некультурна. Ну, добра, давай гуляць разам, толькі ў што? Што, ты хоть бы... О! Мяч. Зноў імёны, ісці ў гарады, надакучылі. Ды не, на гэты раз у гульню пападзі у кошык. А гульня на трапнасць? Так, і цікавая, і вясёлая адначасова. Да таго ж кожнаму гульцу па 3 спробы даецца. Зразумела, і пераможа той, у каго больш пападанняў будзе, так? Правільна, і калі ўсё зразумела і пытанняў больш няма, прапаную пачынаць. З задавальненнем. Толькі цур, хто прыдумаў, то і першы. Ну, да калі ласка. Тады на лік 3. 1, 2, 3. Ой! Здаецца, нешта разбілася. Толькі не гэта. Ой, любімы кубачак Нестара. Няўжо той самы, што ён з падарожжа прывёз? Падобна. Трэба ж і пагуляць не паспелі, і шкоды ўжо нарабілі. Уляціць. І чаму ж мы адразу пасля адчаявання не прыбраліся? Ой, лепш адкажы, што зараз рабіць будзем. Што? Прабачэння прасіць. О, так што Нестар ужо тут. Добрый вечер. Прывітанне, Нестар. Салют. Так, а что, носы повесили? Что здарылася, рассказывайте. Вось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так, а лапки не поранили? Не, а вось твой новый кубачак. Тут бах, і раскололся. Нестар, прабач, неспадзявана атрымалася. Ну, гэта дробязі. Няўжо сварыцца не будзеш? Не буду, гэта ж усяго толькі посуд. Ой, дзякуй табе. Але кубачак усё роўна шкада. Яшчэ як? І чаму так адбываецца, што рэчы заўсёды падаюць уніз, а не ўверх? Вось было б наадварот. Упаў кубачак і паляцеў уверх, а ты яго падхапіў і назад паставіў. Ну, гэта немагчыма. Працуе сусветны закон прыцягнення. О, і што яго адмяніць нельга? Каго, гэты закон? Не, нельга. Менавіта таму усе прадметы, жывёлы, расліны прыцягваюцца адзін да аднаго. Сапраўды? А чаму мы гэтага не адчуваем? Бо сіла гэтага прыцягнення досыць слабая, а вось сапраўднае прыцягненне можа быць да тых прадметаў, якія больш за нас. Напрыклад, да нашай планеты? Менавіта. І людзі, і расліны, і жывёлы усе прыцягваюцца да зямлі. Вось яно як. Таму і дрэвы растуць каранямі ўніз, і ўсе прадметы падаюць выключна ўніз. Зразумела. Нестар, а што б адбылося, калі б не было таго зямнога прыцягнення? Сапраўды цікава даведацца. Ну, усё б лётала б. І прыйшлося ўсё па пакоі лавіць? Так, і кнігі, і цацкі, і вас. Бо вы б не маглі не хадзіць па зямлі, не сядзець, напрыклад, за сталом ці на канапе, а лёталі б у паветры. О, што здорава было б! Адштурхнуў так сабе лапай ад жабы і паляцеў далёка. Ну так, Тёма, але б хутчэй за ўсё назаўсёды. Беззваротна?
Так, Цёмачка, да таго ж, калі б не было б зямнога прыцягнення, уся вада рэк, азёр, мораў і акіянаў вылілася б, а паветра ўвогуле паляцела ў космас. Нават страшно подумать. Так, вось якая з'ява патрэбная і вельмі важная гэта зямное прыцягненне. Зразумела. Але кубачок усё роўна шкада. Ага. Нічога, сябры, бывае. Ну а зараз, калі пытанняў больш няма, давайте глядзець цікавы мультфільм. З задавальненнем. Глядзім. Эх, ну што, сябры, мультик скончыўся, гэта значыць час рыхтавацца да адпачынку і развітвацца з гледачамі. Памятаем, трэба чысціць зубкі, Мыць лапкі, тварыкі. цалаваць бацькоў і адпраўляцца ў ложачкі. Так, да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай усім ночы. Цікавы прыгод у снах. Бывайце.